Ведаеце, Алексея Пысина я люблю не толькі таму, што он быў бліскучы беларускі паэт, які аднолькава файна пісаў і для дарослых, і для дзяцей. А яшчэ мне он падабаецца, бо гэта быў вельмі смелы чалавек. Ну вось уявіце, калі ён быў зусім малым, жыў у вёсцы, і ў вёсцы стаяў такі млын, можна сказаць, вятрак, і ўсе дзеці каталіся на крылах гэтага ветрака вось так проста і саскокавалі, то Алексей сказал: а я смогу описать целый круг и не упаду. Ему никто не поверил, а он схапился за гэтае крыло и сапраўды зрабіў целый круг и не упал. И доказал усёй вёсцы, что он смелый, ён моцны, ён трымае слова и ён сапраўдны герой. Пасля войны, калі Алексей Пысин узначаліў Магілёўскую раённую газету, ён таксама показал, что он вельмі смелый. Там были начальники, якія были такими, можно сказать, коррупционерами. И Пысин не побоялся супраць іх писать артыкулы. Ему погрожали звольнением, ему погрожали нават турмою, але ён ішоў до конца и домогся того, каб гэтых начальников звольнили. Ну и третий, самый таки яркий факт. Калі да ўлады ў Беларусі прыйшоў Пятро Миронович Машэраў і пачаў актыўна праводзіць меліярацыю, асушэнне балот, адзін з першых, хто актыўна выступаў супраць гэтага, быў хто? Вядома, Алексей Пысин. Ён пайшоў на сустрэчу з Машэравым і даказваў, што нельга гэта рабіць, што гэта будзе шкодна для прыроды, што гэта будзе сапраўдная катастрофа. Яго, конечно, не паслухалі, яму не поверылі, але Пысин зрабіў тое, чаго не зрабіў ніхто іншы. Ён не побояўся сказаць тое, што думае. Это смелый, файны, цудоўны чалавек, мой сапраўдны герой. Таму я вельмі яго люблю, таму я чытаю яго вершы і буду вам далей расказваць і яго файныя творы, яго цудоўныя паэмы, вершы і новыя факты.